Што за знак паказвае ўдзельнік лукашэнкаўскага сходу? Лукашенко пагражае вайной, у тым ліку і Расіі? Нападение на Беларусь, запомните это Третья мировая война. Эйсмат назвала беларусаў, якія з'ехалі, неверагоднымі. Они невероятно этого хотят. Коля Лукашенко сыграў на раяле перад удзельнікамі ўрачыстага сходу. Маэстро, урежьте марш! У Калінкавічах з'елі лукашэнкаўскі сцяг. Латушка атрымаў прэмію, папярэдзіў Лукашэнку. Ваша песенка спята. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз у нашым выпуску. Лукашенко выступіў на ўрачыстым сходзе, прысвечаным дню так званага народнага адзінства. Адзінства хутчэй за ўсё таму, што ён адзін вось уже 3 дзесяцігоддзі трымае краіну пад сваёй уладай. На пачатку гісторык прайшоўся па гісторыі беларускай дзяржаўнасці. Пра Беларускую народную рэспубліку он, вядома ж, не згадаў. 1 января 1919 года создали белорусское национальное государство. Але чамусьці не згадаў горад, які быў першай сталіцай савецкай Беларусі, і не паказаў мапу з яе межамі, а абвешчана яна была ў Смаленску, вось у гэтых межах. Не абышлося без узгадкі пра лапці, якія сталі ўжо мемам. А народ, нищий и голодный, малограмотный и обутый в лапти, измотанный войной и разрухой, думал о том, как выжить. Дужа ж гэтыя словы пераклікаюцца са словамі, якія сказаў 105 гадоў таму, тут жа ў Мінску, начальнік польскай дзяржавы Юзеф Пілсудскі. Дзяды нашыя не бачылі ніколі нічога лепшага за гвалт, мукі і злачынствы. Кожнага жыхара той зямлі прымушалі прызнаць тое, што яму гвалтоўна дыктавалі. Нараджаліся людзі ў няволі, нараджаліся нявольнікамі і не маглі дыхнуць вольна, як іншыя людзі. А напрыканцы прамовы Лукашэнкі, калі ўсе дружна паўскоквалі з месцаў, бы ім шыла ў адно месца ўторкнулі, адзін з прысутных паказаў крамольны знак. Вось паглядзіце. У 2020 годзе за такое судзілі. Было такое і ў Глыбокім. Дарэчы, на днях у Глыбокім прайшлі масавае затрыманне людзей за ўдзел у пратэстах 2020 года. Дык пра якое адзінства тады кажа Лукашенко? Насамрэч, па-сапраўднаму з'ядналі Беларусь толькі гітлераўскія акупанты, бо менавіта яны знеслі мяжу, што 2 дзесяцігоддзі падзяляла беларусаў. Савецкія ж вызваліцелі амаль 2 гады эту мяжу ахоўвалі, каб беларусы з савецкай часткі не пабачылі, як жа цяжка жылося пад польскімі панамі беларусам у заходняй частцы. Па традыцыі Лукашенко не ўстрымаўся ад пагрозы ўсяму свету. І не толькі ў адрас Злучаных Штатаў яны гучалі, але і Расіі, прычым у першую чаргу. Нападение на Беларусь, запомните это Третья мировая война. Поэтому ни в коем случае ни украинцам, ни россиянам, они это прекрасно понимают, ни американцам, которые хотят отсидеться за океаном, этого делать нельзя. А ў парушэнні беларускай паветранай прасторы вінавата ў першую чаргу Украіна. Россия только ускосна. И один из них мы нашли аж под Бобруйском, в центре Беларуси. И это были украинские беспилотники, а не российские. Хотя и с другой стороны бывает. Але за ўсім, вядома, стаяць амерыканцы. Ну хто ж яшчэ? Там ночы не спят, толькі думаючы, як нашкодзіць Лукашенку. Американцы указали Киеву, если сложатся обстоятельства, атаковать нашу инфраструктуру по южной границе. Адным словом, вакол ворагі адгарадзіліся платамі, а Беларусь ляжыць чыстая і некранутая, як асфальт пад гэтым аўто. Так паклалі асфальт у адным з двароў Мінска. Таму і пагражаў Лукашенко ўсяму свету прымяненнем ядравай зброі. Толькі чамусьці расейскай. Няўжо ад Мядзведзева эстафету пераняў? Амерыканцы амерыканцамі, але галоўнае павуцінне інтрыгаў плятуць з'ехаўшыя беларусы. Вось ужо 4 гады, як не даюць яны спад Лукашенку. Наши беглые, которые уже поняли, что их там не ждут и не ждали, ищут выход из создавшегося положения. Заметьте, мы никого не выгоняли, мы никого не вытесняли.
Гэта ж трэба, зусім там ашалелі. Хочуць прыцягнуць Лукашэнку да крымінальнай адказнасці, просяць міжнародны крымінальны суд выдаць ордэр на яго арышт. А прэс-сакратар Лукашэнкі дагаварылася да таго, што назвала іх неверагоднымі. Они ориентируют Запад, просто ползают, просят, умоляют привлечь президента Белоруссии к ответственности по аналогии с российским лидером. Они невероятно этого хотят. Маўляў, ніхто іх не выганяў, некаторым нават дапамаглі. І з лічбамі Эйсмент не можа разабрацца. Беглые кого-то пытаются впечатлить еще и цифрами. Уехало якобы 300 тысяч. Так еще недавно, по их подсчетам, съехавших был 1 миллион, потом сократились до 700 тысяч. Теперь уже 300. Мы все не можем понять, если честно. Так сколько же вас там? Лепш бы разабраліся, колькі з'ехаўшых у самой уладзе. З глузду, вядома. Пасля Лукашэнкі старэйшы, а на сцэне выступіў і Лукашенко малодшы, Мікалай. Праўда, ён нікому не пагражаў, а сыграў на раялі. Сеанс окончен! Маэстро, урежьте марш! У пачатку на сцэне паказалі зваротны адлік гадоў, нібы вяртанне ў мінулае. Вельмі ж гэта нагадвала булгакаўскі бал у сатаны, на які зляцеліся цені мінула. А Наталля Эйсмент прыпаднесла Лукашэнку падарунак асаблівы – баладу пра дыктатара. И стоит он, как гладиатор, заслонивший родину грудью, а враги верещат диктатор и брызжут слюной, как ртутью. І пахвалілася тым, што ўкрала гэты брэнд у апазіцыі. Якобы мы украли у оппозиции пугало диктатуры. Ну, что на это можно сказать? Украли так украли, надо лучше прятать. Усё як у Лукашэнкі. Каб жыць у шчасці, трэба красці, красці, красці. Тым часам адзін з галоўных ворагаў Лукашэнкі, Павел Латушка, стаў лаўрэатам прэміі імя Леха Валенцы. Узнагароду палітык атрымаў з рук міністра замежных спраў Польшчы Радослава Сікорска. Прысутнічаў на цырымоніі і першы некамуністычны прэзідэнт Польшчы Лех Валенцы, які і адкрыў імпрэзу. Уручаючы ўзнагароду Радослаў Сікорскі сказаў: «Гэтая ўзнагарода з'яўляецца таксама знакам павагі да мужнасці чалавека, які робіць усё магчымае для набліжэння дня, калі беларусы вернуцца ў еўрапейскую сям'ю свабодных народаў. І гэтай узнагародай мы дэманструем нашу падтрымку. Жадаем вам і ўсім беларусам перамогі ў барацьбе за свабоду. Рашучасць народу мацнейшае за дзеянне рэжыму». У сваёй прамове Павел Латушка звярнуўся не толькі да польскіх палітыкаў, але і да Лукашэнкі. «Дыктатар, ты хочаш перагарнуць старонку? Не, твая кніга ўжо скончылася». Ваша песенка спята. Павел Латушка – трэці лаўрэат гэтай прэміі. Віншуем яго з гэтай высокай узнагародай. Тым часам у Калінкавічах на Гомельшчыне так адзначылі лукашэнкаўскае свята, што нават з'елі ягоны сцяг. 17 верасня дзень адзінства аб'явілі днём беларускай кухні. У дзяржаўных сталовых і рэстарацыях прыгатавалі дранікі, бабку, яешню і іншыя беларускія стравы. А ў Калінкавічскім малочным камбінаце нацыянальнай стравай стаў торт, які ўпрыгожылі ў колерах лукашэнкаўскага сцяга. Калінкавіцкая раёнка пахвалілася, што так званы торт адзінства змаглі паспрабаваць усе ахвочыя, у тым ліку і рабочыя. Праўда, раёнка паказала толькі, як да сцяга падбіраюцца з нажом. А вось сам працэс паядання ў аб'ектыў не трапіў. Але можна не сумнявацца, што сцяг з'елі да апошняя кавалачка. Ці палічыць гэта абразай дзяржаўных сімвалаў, невядома. 19 верасня споўнілася 33 гады, як у 1991 годзе Станіслаў Шушкевіч быў абраны старшынёй Вярхоўнага Савету. У гэты ж дзень была зацверджаная новая афіцыйная назва краіны – Рэспубліка Беларусь, а дзяржаўнымі сімваламі сталі бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Віншуем усіх сапраўдных беларусаў з гэтай памятнай датай. На жаль, зараз ад усяго гэта засталася толькі адна назва краіны. Але і бел-чырвона-белы сцяг, і герб пагоня абавязкова вернуцца і зоймуць сваё належнае месца.
Можна нават не сумнявацца. На этом у нас усё. До сустрэчы ў наступны аўторак. Вялікі дзякуй за прагляды, рэакцыі і каментары. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся на наш канал, ставьте падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!